А перад днём свята Пасхі Ісус, ведаючы, што надышла яго гадзіна, каб адысці з гэтага свету да Айца, узлюбіўшы сваіх, што былі ў свеце, да канца ўзлюбіў іх. І ў час вячэры, калі д'ябал ужо падступіўся да сэрца Юды Сімонавага Іскарыёта, каб выдаў яго, ён, ведаючы, што Айцец аддаў усё ў рукі яго, што ён ад Бога выйшаў і да Бога ідзе, падняўся ад вячэры і скінуў сваё адзенне і, узяўшы ручнік, падперазаўся. Затым наліў вады ў місу і пачаў абмываць ногі вучням і выціраць ручніком, якім быў падпаясаны. Гэтак падыходзіць да Сімона Пётры. Той кажа яму: «Господзе, ты мне будзеш мыць ногі?» І адказаў Ісус і сказаў яму: «Што я раблю, ты яшчэ не разумееш, а потым зразумееш». Кажа яму Пётра: «Не будзеш мыць ногі мае вечна». Адказаў яму Ісус: «Калі я цябе не абмыю, не будзеш мець часткі са мной». Кажа яму Сімон Пётра: «Господзе, не толькі ногі мае, але і рукі і галаву». Кажа яму Ісус: «Хто памыты, не патрабуе нічога, як толькі ногі памыць, бо ўвесь чысты. Вы таксама чыстыя, але не ўсе». Бо ведаў, хто быў той, які выдасць яго, таму сказаў: «Не ўсе вы чыстыя». Пасля таго, як памыў ногі іх і апрануў адзенне сваё, ізноў, узлёгшы пры стале, сказаў ім: «Ці разумееце, што я вам зрабіў? Вы клічаце мяне настаўнік і Господ, і добра кажаце, бо я ім ёсць. Дык калі я, Господ і настаўнік, памыў вашыя ногі, дык і вы павінны адзін аднаму мыць ногі. Вось жа я даў вам прыклад, каб як я вам зрабіў, так і вы рабілі. Сапраўды, сапраўды кажу вам, слуга не большы за гаспадара свайго, і апостол не большы за таго, хто яго паслаў. Калі пра гэта ведаеце, шчасныя будзеце, калі гэтак будзеце рабіць». Не аб усіх вас гавару. Я ведаю, каго выбраў, але каб споўнілася Пісанне: «Той, хто есць са мною хлеб, падняў супраць мяне пяту сваю». Наперад кажу вам, перш чым станецца, каб вы, калі станецца, уверылі, што гэта я ёсць. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто прымае таго, каго я пашлю, мяне прымае. А хто мяне прымае, прымае таго, хто паслаў мяне. Гэта сказаўшы, Ісус стурбаваўся духам і ўрачыста прамовіў і сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, што адзін з вас выдасць мяне». Дык вучні глядзелі адзін на аднаго, няпэўныя, аб кім казаў. А адзін з вучняў, той, якога Ісус любіў, узлягаў праваруч Ісуса, дык кіўнуў яму Сімон Пётр, каб спытаўся, хто гэта, аб кім ён кажа. І ён, прыпаўшы да грудзей Ісуса, кажа яму: «Господзе, а хто гэта?» Адказвае Ісус: «Гэта той, каму я падам умочаны хлеб». І, памачыўшы хлеб, падаў Юдзе Сімонаваму Іскарыёту. І пасля гэтага кавалка увайшоў у яго шатан. Дык кажа яму Ісус: «Што маеш рабіць, рабі хутчэй».
А з узлягаючых ніхто не зразумеў, да чаго ён гэта яму сказаў. Некаторыя думалі, што як Юда мае грашовы капшук, то Ісус кажа яму: «Купі, чаго нам трэба на свята, або каб што раздаў убогім». Юда, узяўшы кавалак хлеба, адразу выйшаў, а была ноч. І калі выйшаў, Ісус сказаў: «Цяпер праслаўлены Сын чалавечы, і Бог праслаўлены ў ім». А калі Бог праслаўлены ў ім, дык Бог праславіць яго ў сабе, ды ўславіць яго неўзабаве. Сыночкі, нядоўга ўжо буду з вамі. Будзеце мяне шукаць, але, як сказаў юдэям, куды я іду, вы прыйсці не можаце, так і вам цяпер кажу. Прыказанне новае даю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Як я ўзлюбіў вас, каб і вы любілі адзін аднаго. Патым пазнаюць усе, што вы мае вучні, калі будзеце мець любоў адзін да другога. Кажа яму Сімон Пётра: «Господзе, куды ідзеш?» Адказаў Ісус: «Куды я іду, ты цяпер не можаш прыйсці, але потым прыйдзеш за мною». Кажа яму Пётра: «Господзе, чаму я цяпер не магу пайсці за табой? Жыццё сваё аддам за цябе». Адказвае Ісус: «Жыццё тваё за мяне аддасі? Сапраўды, сапраўды кажу табе, перш чым певень запяе, ты 3 разы зрачэшся мяне».